Канец мінулага тыдня адзначыўся знакавай падзеяй для жыхароў аграгарадка Сошна. Тут пры ўдзеле супрацоўнікаў пінскага лясгаса з дапамогай мясцовых школьнікаў была закладзена памятная алея, прысвечаная 75-й гадавіне перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Тое, што акцыя адбылася менавіта ў цэнтры гэтага сельвыканкама, не выпадкова. В годы Великой Отечественной войны, точнее в 43 году, в марте и в апреле месяце деревни Бакинич и Дубновичи были сожжены. Деревня Дубновичи полностью, от Бакинич осталось несколько домов. Ацалелых жыхароў спаленых палескіх вёсак вывезлі ў Нямецчыну. Далёка за межамі радзімы апынулася і вялікая сям'я 77-гадовай Яўгеніі Сямёнаўны Грышко. Сёння яна адна з 43 жыхароў навакольных вёсак, якія з'яўляюцца былымі вязнямі канцлагераў. В рамках областной экологической акции по высадке деревьев к 75-летию Великой Победы мы совместно с узниками нашей деревни Сошна высадили аллеи молодых рябин. Мы надеемся, что высадка аллей на территории нашего городка станет доброй традицией, чтобы учащиеся помнили о победе Великой Отечественной войны. Непасрэднымі ўдзельнікамі добрай справы сталі члены мясцовага школьнага лясніцтва. Аб'яднанне існуе ўжо больш за паўстагоддзя і за гэты час выхавала не одно пакаленне захопленых лесам дзяцей. Высаживание леса, высаживание саженцев – это только сезонные работы. Зимой мы теоретически изучаем, то есть как мы потом можем применить наши знания на практике. Ну а уже летний период, конечно же, у нас дети больше занимаются именно такой вот деятельностью, как экскурсионная. То есть прокладываем свои маршруты, готовим эти мероприятия, проводим праздники экологические в лесу, даже для учащихся нашей школы. 11-класнік Максим Грышко разом з 5 аднакласнікамі ўвайшоў у склад маладзёжнага працоўнага атрада. Пасля урокаў садзіць лес ва ўрочышча «Зялёнка». Это 6-й день. За этих 3,5 часа проходим на человека это около 6 рядков. Новыя сосенкі пачалі высаджваць не толькі ў Сошна. У межах традыцыйнага тыдня лесу пінскі лясгас сёлета арганізаваў пасадку каля 15 тысяч дрэў на 26 гектарах лясной тэрыторыі. Запланировано на данную акцию в лесхозе 40 объектов. 40 объектов различной направленности. Это начиная от посадки леса, очистки леса с захламленностью, уборка гослесфонда вдоль автомобильных дорог, благоустройство знаковых мест. Удзел у тыдні леса прымаюць усе жадаючыя калектыўна і ў прыватным парадку. Пінскі лясгас нікому ў працы не адказвае. Як паказвае практыка мінулых гадоў, цікавасць да акцыі сярод жыхароў Піншчыны расце. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».